Леанід Філатаў. Пра Хвядоса Стралка, здатнага дзецюка. Казка для тэатру. Пераклаў і чытае Макс Шчур. Скамарох Весялун. Верце ці не верце, а жыў на белым свеце стралок Хвядос. Сама здатнасць ды маладосць. Выглядаў Хвядоска не брыдка і не боска, ні румяны, ні бледны, ні багаты, ні бедны, ні ў псоче, ні ў пазалоче, звычайны ды годзе. Абавязкі стралковы: рыбалка ды ловы. Цару дзічына, Хвядос малайчына. У цара гасцей, што ў рыбе касцей. Адзін са Швецыі, другі з Грэцыі, трэці з Гавай, і ўсім жэрці давай. Таму амараў, сяму кальмараў, іншаму сардзін, а здабытчык адзін. Ледзь на дзень узялося, гукаюць Хвядоса. Кліча прыганяты ў царскія палаты. Цар сам апенька, мазгоў жменька. Але злосці ў цара аднекуль гара. Глядзіць на Хведара, як пятніца на сераду. Ад страху ў Хведара пот з-пад швэдара, грукат у чэрапе, буркат у чэраве. Тут, што называецца, казка і пачынаецца. Цар. Тут пасол ад англічан на расол да нас прымчаў. А карміць яго няма чым, недаедкаў апрача. Выпраўляйся, братка, ў гай, ды яства нам нацягай. Хоць глушца, хоць курапатку, нам без розніцы, бадай. А як не, не вінаваць. Я цябе павінен сцяць. Тут дзяржаўнае пытанне. Цяміш, што хачу сказаць? Хвядос. Я ж яшчэ не страціў клёк, каб такога не прасёк. Не абораю хлеб крою, разумею твой намёк. Быць або не быць вайне вызначаць выключна мне. Не здабуду курапаткі, край навала паглыне. Каб ангельскага пасла лютасць нашча не ўзяла, галавы не пашкадую, будуць стравы да стала. Скамарох Весялун. Загад цароў цвярдзейшы ад сухароў. Пашле па мядзведзіцу, пойдзеш па мядзведзіцу, бо трэба, куды ж Хвядоска падзенецца. Або ў палюй звера, або паля ці сякера. Абышоў ён абшар у 100 лясоў, 100 амшар, а ўсё дарма, здабычы няма. Стома бярэ, ноч на дварэ. Знайшоў, не знайшоў, а трэба дамоў. Раптам бачыць птушка, галубка-вуркатушка. Сядзіць, не хаваецца, ружа не лякаецца. Хвядос. Што за кляты дзень такі? Звер. Джгануў на ўсе бакі. Дык падстрэлю вунь галубку. Пачастунак хоць які. Ды агулам беручы. Ад глушца яе, лічы, на талерцы не адрозніш, як з падліўкай запячы. Галубка. Не чапай мяне, стралок, бо невелькі будзе толк. Мной падушкі не напхаеш, не напоўніш казанок. Для заморскіх, для дваран, лепш цялушка ці баран, а ўва мне якое мяса? Так, не мяса, смех курам. Хвядос. Ці то пах падзьмуў п'янкі, ці юраць лесавікі, ці ў вушу мяне, крый Божа, вывіх здарыўся які. Ці то сёння заранёў цар парадак новы ўвёў. Гаварыць па-людску птушкам, не ўжываць птушыных моў. Галубка. Не рабі бяды, Хвядос, лепш дамоў мяне б занёс. Як парог мы пераступім, свой спаткаеш шчасны лёс. Буду праць і цыраваць, і правіны дараваць, гатаваць, блашчыц выводзіць і на скрыпцы шчыраваць. Хвядос. Дзіўна. Што за нелады? Ат, жыві, такой бяды. Гайда ў торбу. Дома скемем. Хто, навошта і куды. Скамарох весялун. Прынёс Хвядос пярнатку ў сваю, значыць, хатку. Сядзіць скрушны, галаву угнуўшы. Падставай маркоты сур'ёзныя турботы. Не выйшлі ловы Хвядоса ў ковы. Цар не жартуе, на смерць закатуе. Сядзіць Хвядос панылы, рыхтуецца да магілы. Згадаў пра птушку лясную вуркатушку. Глядзіць, а каля грубкі замест тае галубкі стаіць гожая дзяўчына, гонкая бы асіна. Марыся. Хвесь, вітаю! Ты ды я, мы цяпер адна сям'я. Не журыся, я Марыся, жонка верная твоя. Што ж ты, дружа, анямеў? Скамянеў, ні бе, ні ме. Ці ж каптур або сукенка непрыгожая на мне? Хвядос. Ад святла вачэй тваіх мову заняло і дых. Толькі ж не наканавана жыць нам разам удваіх. Быў я сёння на зары, пры царовым пры двары. І задаў мне цар заданне. Так і так, глушца прыпры. Хай дзічыней не пара, не вярэдзіць лепш цара. Згода, думаю, здабуду. Дзякуй хоць, што не зубра. Прабадзяўся я ўвесь дзень, а здабычы хоць бы цень, а ніводнай людскай птушкі, дробязь нейкая і дрэнь. Так што зараз жанішку не да скокаў на лужку. Цар сказаў: глушца не знойдзеш, заўтра голаву адсяку. Без галовы ж я зусім не зжывуся ані з кім. Палягае ўвесь мой цымус чыста ў розуме маім. Марыся. Ат, да сэрца не бяры. Будзе ежа пры двары. Ціт Кузьміцкі, Хрол Фаміцкі. Мне на вочы. Раз, два, тры. Марыся пляскае ў ладкі, з'яўляюцца два дужыя малойцы. Як уцямілі, ў чым брак, то парубцеся, раз так. Малойцы. Не турбуйся, гаспадыня. Досвед маем, як-ніяк. Скамарох весялун. А цар ды дыпламат за стол селі акурат. Цароўна з нянькай тут жа, па сняданку тужаць. Усе чакаюць ад Хведара пачастунку наеднага. Патрэбны для гавэнды добры стол бяседны. А на стале пуста. Морква ды капуста, пятрушка ды кмін, не пір, смех адзін. Госць пазяхае, батфортам віхае, у абрусе дзюрачкі прапіхае. Цар сам не заўважае, як Хвесю пагражае і матку ягоную зневажае. Тут, нібы з неба, каравай хлеба, ікра, балык, тушаны індык, сцярляджая юшка, флякі з цялушкі і такой во смачнішчы найменняў да тышчы. Пры гэткай бяседзе, як не быць гавэндзе. Цар. Нас цікавіць пазарэз навуковы ваш прагрэс. Як у вас там бручку сеюць? Са шкарлупінай ці без? Пасол. Yes. Цар. Нас цікавіць пазарэз стрававальны ваш працэс. Як у вас там п'юць какаву? З сахарынаю ці без? Пасол. Yes. Цар. Нас цікавіць пазарэз і такі яшчэ замес. Як у вас там ходзяць бабы? Ці то ў майтках, ці то без? Пасол. Yes. Нянька. Пасаромся ты пасла і не рабі з сябе асла. Усё на баб выключна зводзіш, што за тэма б не была. Цар. Завяла сваю сурму. Змоўч, ці пойдзеш у турму. Я ж у палітычных мэтах галаву дуру яму. Вонь, дачцэ ўжо год які, а лядачая, як кій. Вось імкнуся я завабіць амбасадара ў зячкі. Каб уцяміў ён намёк, не пакрыўдзіўся і не ўцёк, трэба тонка падыходзіць, несур'ёзна, издалёк. Нянька. Ды за гэткага пасла я б і тое не пайшла. Так і зіркае, падлюка, дзе б што стырыць са стала. Ён табе ўсё ес ды ес, а тым часам есть ды есть. Волю дай, бюджэт дзяржаўны праглыне імгненна ўвесь. Цар. Рот зашы і не брашы. Ці з палацу прэч чашы. Праз цябе ўжо паўцякалі ад мяне ўсе аташы. Кагадзе быў шпанскі грант. Гэткі моднік, гэткі хрант, па брыльянце ў кожным вуху. Чым табе не варыянт? Ты ж прыклала сілы ўсе, Каб на цвік гішпанец сеў. Ён ад злосці палітычнай ледзь тады не акасеў. Нянька. Помню, дзе ж там, гэты гранд жор усё, што акупант. З галавою ўлез у місу, аж заляскаў тлушчам бант. З'есць усё, што не дасі. А спытаеш, сі ды сі, паўтарае, што той попка, і ўмінае Івасі. Цар. Я за гэткі падыход твой згнаю паганы род. Я з табою не жартую, а зусім наадварот. Вунь, нямецкі феадал. Сотні іншых фору б даў. Але ж ты справакавала феадала на скандал. Як, скажы, яму ў карэц дохлы трапіўся тхарэц? Ты ж сапраўдная злачынка. Гэта ж можна адурэць. Нянька. Твой нямецкі феадал ежу трушчыў, што вандал. Ён і ў зграі крумкачынай спёр бы, а не галадаў. Фанабэра, я ды я. Сам жа горшы ад звяр'я. Дай салому, з'есць салому, бо чужая ж, не свая. Цар. Ну, шпіёнка, вось вазьму і запратору у турму. Я наогул дзядзька добры, ды мяжа ёсць усяму. Вось скажы мне ў пары слоў, дзе б я мужа ёй знайшоў? Ты ж сама, дурніца, бачыш. Кот наплакаў жаніхоў. Каб іх тут стаяла раць, льга было б перабіраць. А як не, хапай любога. Воўку ў зубы не глядзяць. Цароўна. Калі ты расійскі цар, то ў Расіі і ўладар. А ў мой лёс не сунь ты носа і пра шлюб мазгоў не пар. Поўны дом ты хаташоў, пад крысом і то б знайшоў. У мяне ад іх парфумы прыступ ледзь не надышоў. Цар. Горка рэдзька, ды ядуць. Кепска замуж, ды ідуць. Ды яшчэ ў пытаннях гандлю трэба татку падмагнуць. Я пад гэты гаманок лес ім сплаўлю, ды пянёк. Ухваляе ўся грамадскасць. Толькі ты мне папярок. Цароўна. Колькі б ты сабе не роў, я кажу табе ізноў. Самастойная асоба мае права на любоў. У замужнія жанкі, можа, я пайшла б такі, калі б твой стралок Хвядоска папрасіў маёй рукі. Цар. Цыц, дурніца, не пярэч. Честу месца там, дзе печ. Ты сальфеджу давучыла? Ну і пайшла ў святліцу прэч. А нахабніка стралка я аднаджу шэльмака. Бізуноў яму прапішуць, дасць з палацу драпака. Скамарох весялун. Збіраць для цара навіны быў генерал павінны. Барадою замаскіруецца і ў горад хутчэй кіруецца. Вынюхвае, дзе вядуцца ўсякія іншадумцы. Падслухвае, што чуваць дзе. Мо гавораць аб здрадзе? Што не пачуе, у нататнічак занатуе. А роўна а 7:00 у царовай прыёмнай. Цар. Што сумуеш, камандзёр? Вушы ў карты хтось надзёр? Ці мо бражкай абапіўся? Ці дапёк цябе адзёр? Ці ўжо служба дастае? Ці салдатаў не стае? Ці ў тваёй гармаце руля працаваць перастае? Дакладай усё, як ё, пра няшчасцейка сваё. Мушу ведаць падрабязна, хто, чаму, на што і чыё. Генерал. Быў я ў Хвеські, паглядзець, кагадзе, як ён жывець. Ды стральчыху, як пабачыў, з ганку ўпаў і ўзняўся ледзь. 3 дні запар, не брашу, шаблі нават не нашу. Гэтак мройнасць разабрала, што вось-вось аддам душу. Нават грэшны меў парыў, ледзьве вершык не стварыў. Лекар кажа, ад кахання ў мяне душэўны зрыў. Цар. Я ўдавец, а гэты цмок першым жонку прывалок. Мне ў палац прывесці кралю без усякіх адвалок. А стралка на раз, два, тры змесці прэч з зямной кары, каб ён болей не надумаў ацірацца пры двары. Генерал. Кралю мог бы я ўмыкнуць, ды народ знахабніў, жуць. Ім скажы, чыя ідэя, у труху цябе сцяруць. Дзёрзкі стаў цяпер народ. Не кладзі ім пальца ў рот. Мы, Хвядоса, не шануем, а народ наадварот. Цар. Ты ў нас гэткі грамацей, што суботу ці часцей? Ці табе ўсё, як міністру, патлумачыць папрасцей? Каб прэтэнзій у людзей не было да нашых дзей, дзей выключна па законе. То бок па прыёма дзей. Ну, а я, чаго ўжо там, не пакрыўджу, ордэн дам. Тут жа выкаваць да заўтра загадаю кавалям. Скамарох весялун. Цэлы дзень ваяр моршчыў потны твар, вынаходзіў спосаб, як так пазбыцца Хвядосаб. Хацеў думкай бліснуць, ды ўсе думкі кіснуць. Тут пашчасціла яму згадаць пра куму, бабу Югу, касцяную нагу. Схаджу да яе, хай рады дае. А тая сярод дубровы збірае зёлкі, не дровы, атрутны напой прыдумляе новы. Як убачыла генерала, усе гербарыі пагубляла. Так тужыла ў глушы па сваяцкай душы. Баба Юга. Ты чаго як не жывы? Што не лезе з галавы? Ці то швед ля Петербургу, ці то турак ля Масквы. Вунь, кары асіны з'еш і да часу аджывеш. Я прыроду прапаную, а не хімію табе ж. Ведай, што ў кары асін ёсць карысны вітамін. Ад яго яшчэ з генералаў не загінуў ні адзін. Генерал. Ды не хворы я, Юга. Лепш вавёрак расшугай. Ёсць сур'ёзная размова. То хадзем глыбей у гай. У стралках адзін хлапец, зух такі, што апупець. Я павінен так залатвіць, Каб настаў яму капец. Калі голаў кат сячэ, пагалоска дапячэ. Будь ласкавая, парай мне. Знішчыць, як яго яшчэ? Баба Юга. Баба деду варажы, кляты ў пяты, тры крыжы, картавіна, дамавіна, пра стралка мне адкажы. Раз хапае спрыту ў ім ваяваць з царом самім, хай да заўтра вам здабудзе шыты золатам кілім. А на ім Расеі каб быў відаць буйны маштаб. Як кіліму ён не знойдзе, дык на ім віна была б. Генерал. Вот дык бабка, во дзе ас. Мне б мозгоў тваіх за квас. Хоць вымай цябе са ступы і міністаркай да нас. На цара крыўдуе фрыц, можа, кашу заварыць. Дык табе і ў партызанах я б даверыў шпіну крыць. За добро плачу добром, хоч куніцай, хоч бабром, а як не, магу манетай, золатам ці серабром. Баба Юга. Годзе, крыўды не чыні, грошай не вымай ані. Я ж шапчу не дзеля грошай, я ж ад чыстай дабрыні. Ты, як што, адразу ў гай па падмогу прыбягай. Не звяры ж мы тут, у лесе. Нам прыдацца, толькі дай. Скамарох весялун. Кліча цар стралка, здатнага дзецюка. Яшчэ задання не дадзена, а ўжо злуе, як гадзіна. Рукамі сукае, нагамі брыкае, выкаціў бельмы, маўляў, страшны ён вельмі. Такі ўжо порсткі прагне пазбыцца хвядоскі, ажно ў целе яму ломіць косткі. Цар. Да відна здабуць кілім з вышываннем залатым. Дзеля гонару дзяржавы ахвяруй сабой усім. І, каб быў відаць на ім, як на мапе, Трэці Рым. Ні халеры я не бачу на балькончыку сваім. А не знойдзеш? Дык наўпрост шлю да ката на памост. Ён на золку, на галоўку твой падправіць лішні рост. Скамарох весялун. Прыйшоў Хвядос дамоў, пазбаўлены слоў. Сеў у куточку, глядзіць на бэльку папярочку, па буйной слязе у кожным ясным вочку. Жонка есці кліча, а ён крывіць аблічча. Нічога не хоча, хмурыцца скавыча. Марыся. Ну, чаго ты губы дзьмеш? Не ясі зусім, не п'еш. Ці халоднае не выйшла? Ці не выдаўся кулеш? Хвядос. Еш, не еш, усё дарма. Цар лютуе, як чума. Далібог, суду на злыдня аніякага няма. Здабывай, крычыць, кілім з вышываннем залатым. 100 лясоў і 100 азёраў, каб відаць было на ім. Марыся. Ад, да сэрца не бяры. Хай лютуе чорт стары. Тит Кузьміцкі і Хрол Фаміцкі, мне на вочы. Раз, два, тры. Марыся пляскае ў ладкі, з'яўляюцца два дужыя малойцы. Як уцямілі, ў чым брак, То парубцеся, раз так. Малойцы. Не турбуйся, гаспадыня, досвед маем, як ніяк. Скамарох весялун. І вось Хвядос зранку у цара на ганку. Гэтым разам з кілімам разам. Стаіць, усміхаецца, варты не пужаецца. Здзівіўся цар, ледзь пракаўтнуў кавіяр. Як сабака злуе, ды выгляду не падае. Рады нечувана, толькі ўдавана. Хвядос. Ты прасіў сабе кілім, на, лічы яго сваім. Ён з дамоўленым малюнкам, з аздабленнем дарагім. І ўсе вотчыны твае там, відаць, да аднае. Гэта жончына работа, падарунак ад яе. Цар. Ну ты душ! Што скажаш? Зух. Толькі рук тут мала дзвюх. Колькі ты сабе сасватаў здатных слуцкіх маладух? Жонку маеш не з дурніц, ды з адной тут скутку ніц. Трэ дывізія малжонак, каб падобнае ўчыніць. Хвядос. Ці не ў радасць мой кілім, ці не той узор на ім? Ну, то я яго пад паху забіраю ды і па ўсім. Гандлярам яго прадам. Хай вязуць у Амстердам. Тут нікому не патрэбны, мо ацэніць хтосьці там. Цар. От сюды б гарадавых чатырох ці пяцярых. Тыя пугай адвучылі б кпіць цябе з людзёў старых. Ды шаную я правы, як закону вартавы. На табе шастак на пляшку і прастуй, пакуль жывы. Скамарох весялун. Кліча цар генерала, штыр яму забрала. Тварам цар, што бурак, чырванню на брак. А калі ён пунсовы, то да гвалту гатовы. Дае раз па храпе, без лішніх драпін, ды міма вока яшчэ не трапіў. У гэтым генерала жыццё пераканала. Ад пачатку казкі не здымае павязкі. Цар. Ну, дык як тваю раз так? Спудлаваў крыху няўзнак. Толькі той няўзнак пацягне нагадкоў пятак-шастак. Ты плячысты, балазе, ды без розуму ў балдзе. Вось яго і падсілкуеш на турэмнай баландзе. Генерал. Я гатовы ў кайданы. Ды не змыю тым віны. Што мне гэтая навука, раз такія ўжо дурны. Лепей з шабляй на кані ў гушчу бітвы пагані. А прыдворныя інтрыжкі Бог ад іх абарані. Цар. Ты лухты мне, вашу мось, у запале не гундось. Ты без шаблі так прыдумай, каб скапыціўся Хвядос. Ну, а тым, што абалдуй, апраўдацца не спрабуй. Лыч начышчу уласнаручна, так што потым не крыўдуй. Скамарох весялун. Вось жа наш камандзёр дарма рукі цёр. Не выйшла так адразу нанесці Хвесю паразу. Бядуе нязгрэба. Зноў лоб напружваць трэба. Ды што тая напруга, як з думкамі туга. Меркаваў, рахаваў, толькі час змарнаваў. Як ні намагайся, хай лепш ратуе Югася. Гайда ў бок пералеску шукаць управу на Хвеську. Баба Юга. Што ты зноў? З якіх прычын засмучоны, кім ці чым? Хто? Гішпанцы ці хранцузы паўстаюць на збройны чын? Выпій з плесні кісялю. Піў хоць раз? То дай налю. З ім забудзеш ты адразу мітуслівую зямлю. Можа, не найлепшы смак? Здыме дрыжыкі, аднак. Заўтра будзеш ты як волат, калі толькі не мярцвяк. Генерал. Я ізноў стралка наконт. Не пазбыцца з ім турбот. Праз яго я і безжыццёвы, быццам нейкі нацюрморт. Хітры жук, бяда з такім. Нос уцёр вакол усім. Колькі ты не варажыла, а здабыў ён той кілім. Знешне клёкам не іскрыць, а галоўкаю мудрыць. То чаруй цяпер сур'ёзна, з пачуццём твою ядрыць. Баба Юга. Баба дзеду варажы, кляты ў пяты тры крыжы, картавіна, дамавіна, пра стралка мне адкажы. Так. Эге. Ого. Ого! Мы маглі б паслаць яго па аленя з парай зыркіх пазалочаных рагоў. Хай хоць цэлы пройдзе свет, а не знойдзе, прайдзі свет, бо няма іх у прыродзе. Гарантую, як эксперт. Скамарох весялун. Кліча цар стралка, здатнага дзецюка. Не паспеў наш хлапец з адным адпацець, а ў цара ліхадзея новая ідэя. Цар поўны ідэй, а Хвядоска пацей. Словам, жытка хвядосава, нічога зайздроснага. Цар. Скінь ляноту, скінь хандруй, неадкладна прэч вандруй. Дзеля гонару дзяржавы мне аленя прычаруй. Як слуга, дык паслужы. Руш за нашы рубяжы, каб алень залатарогі быў тут зранку з-за мяжы. І каб мне ніякіх не, а каб вынік хуткі мне. А то кат табе пакажа, як мячом ён файна тне. Скамарох весялун. Прыйшоў дамоў Хвядос, возграў поўны нос. Сеў перад лучынай, гаруе бедачына. Жонка чараўніца хоча прытуліцца, а для яго і не існуе быццам. Сядзіць, плача ён, от доля жабрачая. Марыся. Што ты зноў, як брат сычу? Што за смутак уваччу? Да салю давай салянку, ці мо шніцаль дапярчу? Хвядос. Ды які ўжо тут абед? Цар замучыў, аглаед. Заўтра зранку зноў пакліча. Адурэў дарэшты дзед. Што за шкоднікі цары? Руш, імчы, ды хоць памры, каб алень залатарогі быў ягоны на зары. Марыся. Ат, да сэрца не бяры. Не адны ў жыцці цары. Цід Кузьміцкі, Хрол Фаміцкі, мне на вочы. Раз, два, тры. Марыся пляскае ў ладкі, з'яўляюцца два дужыя малойцы. Як уцямілі, ў чым брак, то парубцеся, раз так. Малойцы. Не турбуйся, гаспадыня, досвед маем, як ніяк. Скамарох весялун. Зноў Хвядос зранку ў цара на ганку. Гэтым разам з аленем разам. Цара нягодніка узяла з гневу коліка, задушыў бы гада. Ды з выгляду рады. Сядзіць, пазяхае, лютасць хавае. Хвядос. Зачакаўся, дык чалом. Глянь на двор, калі не ўлом. Замаўляў сабе аленя, вунь алень твой пад вакном. І заўваж, што той алень, як падсвечнік ці агмень. Ад рагоў яго і без лямпы ўночы светла, нібы ў дзень. Цар. Тых аленяў на павер не пазычаць тулай цвер. Найбліжэй хіба ў Багдадзе ў трох асобніках той звер. Дык прыкіньма наўздагад. Дзе Масква, а дзе Багдад? Ці мо ты за ноч матнуўся да Багдаду і назад? Хвядос. Восем змен на кожны дзень. Не такі табе і алень? Сам жа учора з тым аленем даставаў, як авадзень. Ну, раз ты такі магнат, то вярну яго ў Багдад. Вось узрадуецца хтосьці, чый цяпер там халіфат. Цар. Дагаворышся, Хвядос. Каб башку ў руках не знёс. Бачу я твае намёкі бунтаўнічыя наскрозь. Ды за службу пры двары згода, чорт цябе бяры. Вось табе шастак на пляшку і гадуйся. Да пары. Скамарох Бесялун. Клічуць генерала ў палац. Як след не далі паспаць. Генерал мітусіцца, шукае нагавіцы, прадчувае, што клічуць не на паляндвіцу. Цар сядзіць на троне, пацірае скроні. Чорны ад гневу, як неба ў залеву. Цар. Як ты не напружваў клёк, а Хвядоска з пасткі ўцёк. Па табе ўжо склалі, дружа, ахвіцыйны некралёг. Ды вагаемся пакуль, як забіць цябе без куль, агаломшыць кандэлябрам ці з мура штурхнуць, як куль. Генерал. Даў я пудла, гаспадар. Вось клінок, возьми і удар. Толькі болей тым Хвядосам мне мазгі не шкіпінар. Што дурны, не вінаваць, бо мая стыхія — раць. Мне б на штурм кагосьці весці ці ў атаку падымаць. Цар. От з мячом дык ты баец, ды не хочаш разумець. Галаву, каб сцяць Хвядоску, галаву патрэбна мець. А праявіш той жа спрыт, што даўно ўжо мне абрыд, улаштую пад сякеру, і тады прашу без крыўд. Скамарох Бесялун. Зноў наш афэлак палез у думак куфэрак. Ды куфэрак той адвеку ззяў пустатой. Меркаваў, рахаваў, толькі час змарнаваў. Свіснуў выжлаў зграю і ў гушчу гаю. Убачыла юга генерала, джгнула да самага Урала. Там ачомалася бабуся і падумала: лепш вярнуся. Баба Юга. Зноў ты нешта не ў сабе, вунь і ваўка на губе. Ой, змарнуеш ты здароўе ў палітычнай барацьбе. Пакаштуй заечы гной. Будзе сродак, брат ты мой. Мёд яго пераўзыходзіць, мабыць, толькі смакатой. Праўда, горла ён дзярэ. Хто-ніхто з яго і мрэ, але хто ператрывае, тых і старасць не бярэ. Генерал. Ты мне, бабця, не круці. Ты павінна шлях знайсці, як паставіць крыж нарэшце на хвядосавым жыцці. Адшукаў, байструк, таго рогі з золата ў каго. Бо яму твае ўсе чары спрэс да месца аднаго. Дык мазгі сабе прадзьмі і сама сябе зацьмі. Бо стралок хітрун, як бачыш, не апошні між людзьмі. Баба Юга. На бягу падцяць нагу я майстрыца наогул. Але сёння ад заклёнаў я бяру сабе адгул. Колюць ныркі, ные скронь, у грудзях пячэ агонь. Каб яшчэ энцэфаліту не схапіла, божа бронь. Ой, не жыць мне. Боль такі, што ажно хрусцяць храсткі. Калі так, то я сыходжу на бальнічны на прасткі. Генерал. Захварэла, той бяды. Вунь, рапуху з'еш тады. У прыроды ад хваробы шмат лячэбнае брыды. І каб больш ніякіх спроб прыдумляць сабе хвароб. Лепш напруж сваю падлючасць і стралка нарэшце ў гроб. А пачнеш мазгі дурыць, шаблю выцягну, ядрыць. Ты хаця мне і сяброўка, а парадак мусіць быць. Баба Юга. Баба дзеду варажы, кляты ў пяты тры крыжы, картавіна, дамавіна, пра стралка мне адкажы. Хай ён розум прыкладзе і вам на вочы прывядзе штось, чаго ў суцэльным свеце наогул няма нідзе. Ну, капцы табе, Хвядос. Вось цяпер дык папандос. Да падобнага іспыту ты мазгамі не дарос. Скамарох Весялун. Кліча цар стралка, здатнага дзецюка, зноў, каб даць даручэнне дзяржаўнага значэння. Але гэта ўжо здзек, прашу прабачэння. А між тым наш аповед толькі на палове. Цар. Мне здабуць як найбараздзей штось, чаго няма нідзе. Занатуй му лепей назву, а то памяць падвядзе. Паспяшайся да відна. А як не, табе труна. Бо карактар твой паскудны даўся ў знакі мне здаўна. Так што мне не дзьмі тут губ, а чашы, ці будзеш труп. Бо дзяржаўнае пытанне тут пастаўлена на руб. Скамарох Весялун. Прыйшоў дамоў хвесь, як смерць бледны ўвесь, суцэльна белы, тварам знямелы. Глядзіць у акно, праз слёзы дня не відно. Туліцца Марыся, а ён адчапіся, не да забавы, як скон неўзабаве. Марыся. Прызнавайся ўжо, Хвядос, што ты злосны, як барбос? У салаце па-мілянску мала труфеляў, нябось? Хвядос. Я, Марысечка, твой стол паважаю на ўсе 100. Толькі больш каго не будзе частаваць табе яством. Што рабіць? Хавацца дзе? Хто параіць у бядзе? Загадаў мне цар даставіць штось, чаго няма нідзе. Марыся. Ад, да сэрца не бяры, ёсць надзейныя сябры. Цід Кузьміцкі, Хрол Фаміцкі, мне на вочы. Раз, два, тры. Марыся пляскае ў ладкі, з'яўляюцца два дужыя малойцы. Як уцямілі, у чым брак, то парубціся, раз так. Малойцы. Не гнявіся, гаспадыня, не парупімся ніяк. Схемку ці рысунак каб, то работа ўжо ішла б. А без пляну тое штосьці адшукаць яшчэ патраб. Як знайсці, мяркуй сама, штось, чаго нідзе няма. Як няма такога ў свеце, то і шукаць яго дарма. Марыся. Не крыўдуй, каханы муж, толькі тут мой спрыт не душ. Сам у шлях тады збірайся, ды за свет не блізкі руш. Блуду ў свеце не чыні. Дбай аб цела чысціні. Ад какотак ды ад плётак Бог цябе там барані. Пазбягай дурных трывог. Пазбягай крывых дарог. Клапаціся пра здароўе, еш смятану ды тварог. Хвядос. Ты ўжо не перажывай, дам я рады, веры дай. Волю царскую здаволю і вярнуся ў родны край. Без мяне тут не марней, фікус палівай часцей. Вунь красёнкі, балалайка, з імі будзе весялей. А палезе хто ў пакой, каб парушыць твой спакой, мне вучыць цябе не трэба. Вунь, патэльня под рукой. Скамарох весялун. Сышоў Хвядоска ў паход заморскі. Як дайшло тое да генерала, у мазгах дурата зайграла. Панесла таго барана да цара звідна, дакладаць цару, што стралку труна. Паспеў і дзірку прадзерці пад ордэн, каб яго чэрці. Цар. Дакладай усё спаўна, што ў цябе за навіна. Лепей горкая ды праўда, чым салодкая мана. Ды, як будзе навіна абы што, твая віна. Пасаджу гадкоў на 10 я такога вестуна. Генерал. Дакладаю, з бліскам дня Хвеська якары падняў. Бог пазбавіў нас нарэшце крывасмока авадня. Хай шукае баламут за мяжой сабе капут. Больш нам не наканавана лыч ягоны ўбачыць тут. Цар. Нянька, гэй, хадзі сюды. Зноў хачу быць малады. Валасы мне з цемя вырві, што сівелі за гады. А астатнія тады расчашы накшталт грады. І з грабеньчыкам ашчадней, у мяне там не сады. Нянька. Расчашы, вядома. Дзе ж, як застаўся голы плеш? Можа, лепш на кожны волас свой дакумент завядзеш? І нашто ў твае гады зноў жаніцца? Ад балды? Ты ж без крыўды, як мужчына, ні туды і ні сюды. Цар. Валасы без валасоў, а жанюся і будь здароў. Шах персідскі з тым жа плешам 40 жонак вунь завёў. Я ж дык 40 царыц не збіраюся кадрыць. Дык няўжо ў інтымным сэнсе і адной мне не пакрыць? Нянька. Шаху сіл не пазычаць, мае жарсць ён і пастаць. А цябе, цвыркун ты дохлы, з-пад кароны не відаць. Ты ж ужо як старажыл, болей 100 гадоў пражыў. Так што сіл не разбазарвай, лепш здароўе беражы. Цар. Старажыл, не старажыл, галавы яшчэ не злажыў. Падуладныя каханню ўсе ўзросты без мяжы. Значыць, што ты не кажы, а і я магу ў мужы. Раз няма мяжы каханню, то і на мне няма і ржы. Нянька. Ой, падобныя мужы, што бяскрыўдныя вужы, мітусяцца ды не ўкусяць, хоць да іншага бяжы. На чужую ты запаў, здатнасць выяві і запал. Толькі дбай, каб з тым запалам далакоп не закапаў. Цар генералу. Ну а ты сабе на уме, што стаіш, ні бе, ні ме? Ці не бачыш, як паганяць гаспадарству рэнаме? Нянька ў рог мяне тут гне, гэты толькі рукі мне. Ты ж міністр абароны, той абарані мяне. Генерал. Хай вярзе, не слухай баб. Ім абы зняславіць каб. Ты ў каханні чысты волат, дуб ці нават баабаб, горды профіль, цвёрды крок. Ззаду шах, даю зарок. Мо з вушэй карону толькі, каб не вісла, сунь на бок. Цар няньцы. Вось міністр мне сябрук. Праўду выклаў з першых рук, а ў мазгах яго не кішкі. Не глядзі, што ён дундук. Праз цябе ж праблемы ўсім. Сорам мне і гасцям маім. Сам не ведаю. Да нас ты скуль засланая і кім? Перастань чыніць разбой, а наважышся — за свой. Будзе ў нас яшчэ размова нежартоўная з табой. Скамарох весялун. Едзе цар да Марысі запрашаць у царыцы, сядзіць у рыдване напарфумаваны, за царом гайдукі, напудраныя парыкі, за імі куфэрак, поўны ўсякіх цукерак. Усё як след, без лухты. Едзе цар у сваты. Цар. З царскай волі Хвеська твой знік без ведама кудой. Карацей, я так залатвіў, каб разліўся ён вадой. Каб адной не мучыць плоть, замуж за мяне выходзь. Ну а што? Мужик я ладны, прытулю, сагрэю хоць. Марыся. Не паспеў яшчэ Хвядос з хаты высунуць свой нос, як зляцеліся вароны да Хвядоса на пакос. Цар. Ты, дзяўчына, не дурэй. Як даюць, бяры скарэй. У цябе ж не кожны вечар царскі поезд ля дзвярэй. Так што гутарцы канец. Час збірацца пад вянец. Нашатырны спірт панюхай, каб ад шчасця не здурнець. Марыся. Лепш зірну на каляндар, ці ўжо едзе гаспадар. Іншай, дружа, што без мужа, лепш схадзі мазгі папар. Цар. Едзе, дзе ж? Лічы, што тут. Ды не вернецца той чмут. Ён дзе-небудзь у Гонконгу есть з кім-небудзь там грэйпфрут. Ну, мазгі хаця б напруж. Дзе сама, а дзе твой муж? Як няма цяпер Хвядоса, то маёй не стаць чаму ж? Марыся. Хоць сячы мяне мячом, пугай бі ці таўкачом, а ў жыцці мяне царыцай не відаць тваім вачом. Цар. Ох, Марыська, быць бядзе. Да яе канфлікт ідзе. Мне прывезлі тут з Парыжу гільятыну кагадзе. У святле яе нажа будь маёю зараз жа. У мяне ж таксама нервы. Усяму свая мяжа. Марыся. Ды пайшоў ты ўрэшце прэч, прычапіўся, быццам клешч. Увалю тае патэльняй, ногі ледзь павалачэш. Цар. Эй, вы там, што на двары, у кайданы яе бяры. Гэта што яшчэ за мода? Посудам па ўладары. А вось пабачыш, што з турмы да вяселля шлях прамы. Як ты, дзеўка, не натурся, шлюб мы возьмем да зімы. Марыся. Каб злавіць мяне, даўбас, малавата сіл у вас. То да будучай сустрэчы, напішы мне іншы раз. Марыся ператвараецца ў галубку ды ляціць прэч. Скамарох весялун. Хвядосава дарога трывала год без малога. Шмат з'еў ён хурмы, шмат халвы, а свайго не выпускаў з галавы. Дзіва ў свеце няма куды дзеці, ды патрэбнага дзіва знайсці немажліва. Пераймаецца хлопец, што як часу не хопіць. Пастанавіў без гістэрыкі. Паплыву да Амерыкі. Плыве наш мараход бязмежных вод пасярод. Наперадзе захад, а ззаду ўсход. Тут на марахода узлавалася прырода. Было ўсё як трэба, і раптам бура з неба. Карабель хрусь і разбіўся ў друзг. Сонца бліснулі промні, Хвядос апрытомняў, ляжыць на хвалі, рукі ногі не адпалі. Бачыць астравок, тырчыць, як паплавок. Даплыў да берагу, думаў, трапіў у Амерыку. З мапаю зверыўся, не, на іншым ён беразе. Востраў Буян. От чортаў акіян. Можа, мапа ўвяла ў зман? Сядзіць Хвядос, ікае, аглядае месца нязвыклае. Хвядос. Колькі я праз бзік цароў не наведаў астравоў, не было такога месца, скуль карцела б так дамоў. Што за край? З нуды б усох, спрэс каменне, спрэс пясок. Не дадуць вачам уцехі ні рачулка, ні лясок. Ды каб тут крыху яды, не было б яшчэ бяды. Каб знайшлася лебяда, дык пажаваў бы і лебяды. Голас. Хто ахвочы да яды, папрашу таго сюды. У мяне яды як гразі, у мяне яе пуды. Вось, напрыклад, калачы. Ледзь патрапіў да пячы. Вось з індычкі смажанінка, вось кампоцік залычы, вось каўбасы, вось сыры, вось паўцэнтнера ікры, вось карыбскія амары, вось данскія асятры. З'яўляюцца сталы з прысмакамі. Хвядос. Гэта што за дзіўны цуд? Гэта хто гаворыць тут? Пасярод нябёс і мора не схаваешся ж у кут. Выбачайце, ваша мосць. Пакажыцеся, як ёсць. Не па-людску, каб самотны частаваўся ежай госць. Тут, на выспе, далібог, сумаваць лягчэй удвох. Перакінемся дзе ў дурня, дзе віна асушым рог. Голас. Пакажыся. Хай бы мне паказаў хто сам мяне. Ці няма мяне, ці ёсць я, часам думка прамільгне. Маю клопат, будзь здароў. Ежа ёсць, няма зубоў. Ёсць тытунь, няма чым нюхаць. Зэдлік ёсць, няма клубоў. Так за 1000 гадоў за дзяўбло не знойдзеш слоў. Засіліўся б, ды не маю нават шыйных пазванкоў. Хвядос. Во сустрэча! Задарма, як на сподку атрымаў штось, чаго ў суцэльным свеце наагул нідзе няма. Чым у роспачы і нудзе тут за днём праседжваць дзень, можа, сплавайма ў Расею штось, чаго няма нідзе. Асвяжыся, павандруй, з белым светам пасябруй. Што за жытка без прыгодаў? Жутка нейкая, даруй. Голас. Супраць гэткіх перспектыў я не буду і не быў. Я б да пчол залез у вулей, толькі каб у калектыў. Загадаеш, Хоць руду здабываць табе пайду. Без пітва і без ежы буду пад тваю скакаць дуду. Я да кожнай працы зух. Траплю ў замак і ў катух. Калі трэба, дык здабуду жменю падкаваных мух. Хвядос. Мухі, блохі, вош ці бздзюль, з іх мне будзе скутку нуль. Бо на блохах падкаваных я не выплыву адсюль. Лепш здабудзь мне флёт ці струг, плыт ці ратавальны круг, раз такі таленавіты ты ў падобных штуках друг. Каб а пятай раніцой быць на моры, брат ты мой. Бо ў Расіі нас, мяркую, зачакаліся з табой. Скамарох весялун. А цар між тым не марнуе часу, прымае амбасадара племені папуасаў. Усе, апрача гэтага басмача, у Парыжы, Лонданы далі стракача. Цар скача конікам перад ідалапаклоннікам. Вось табе дочухна, бяры яе, і скончана. Значыць, кепска ўсё сапраўды, раз дайшло да такой бяды. Кепска, ды яшчэ не задужа. Абы дачка не засталася без мужа. Цар. Добрый дзень, вясёлы час. Рады бачыць вас у нас. Very good. Салям алейкум. Бонасера. Was ist das? Ваш узрост? Папа, мама, жонка ёсць альбо няма? Мо пабудзьце з нашай фройлен між вачыма чатырма. Нянька. Красамоўствам чорт стары, голаў іншаму дуры. Твой пасол саскочыў з пальмы, выбачай, таму дні тры. Хай надзеў бы ён, гізун, хоць якую драбязу, бо за выняткам караляў ён жа ж голы, як бізун. Цар. Ты шпіёнка, далібог. Каб табе язык адсох. Праз цябе да нас турысты не ступаюць на парог. Я чакаю іх гады, а яна гаў-гаў з буды. За каго ж цароўну нашу замуж я аддам тады? Нянька. Ты зірні, які ён зух, нос з кальцом і твар апух, спрэс рабы, як тое яйка, лапавухі была пух. Нават я, як ні круці, з ім не легла б у жыцці. Дык няўжо ж цароўне нашай замуж за яго ісці? Цар. Шансаў мінімум, але скарб знаходзяць і ў зале. Ды і дзявіца, што дзівіцца, з храпы ўсё ж не крэм-бруле. Ёй пасуе ўжо любы. Хоць гарбаты, хоць рабы, бо і рабы ў дом не пхнуцца. Хай рабы. Узяў абы. Нянька. Так, ды ў іх з народных рыс есці ўсё, не толькі рыс. Прыгадай з тапазу вазу. Згрыз, паганец, і не лыс. Папрасіў бы хоць біткі, асятра ці груст які, дык жарэ ж усё, што бачыць, парцаляну ды цвікі. Цар. Што не возьме, гэта госць. Як смакуе, то паднось. Нам цвікоў ды парцаляны не шкада ж яму, нябось. Хоча вазу, Божа, сыць, дай чым просіць закусіць. Як наесца, мо і нявесту паспрабуе спакусіць. Нянька. Дай атруту аташу, з'есць за мілую душу. Можа, ён не небяспечны, ды сачы за ім, прашу. І скажы яму: зяцёк, есці еш, ды дай зарок, што ў запале не закусіш і цароўнай незнарок. Цароўна. З ім на баль ці карнавал? Поўны нонсенс, чысты шал. Ён і так несамавіты, Дык яшчэ і канібал. Хоць у золата мяне хай нягоднік апране, толькі жарсці ўзаемнай не абудзіць ува мне. Цар. Лепш пасла ты ў габінет запрасіла б тэт-на-тэт. Перацерпіш — пакахаеш. Ён благіх не мае мэт. Як разгледзіць людаед ужывую твой партрэт, назаўжды да людаедства страціць колішні імпэт. Цароўна. Ты ўжо ный сабе ці не, выбіраць урэшце мне. Чым быць жонкай людаеда, лепей курчыцца ў труне. Іншы лёс, калі б Хвядос прапазіцыю прынёс. Вось найлепшы з кандыдатаў. Вось дзе муж дзявочых крос. Цар. Што ты ўсё як какаду, пра стралка ў адну дуду? Іншых клопатаў не маеш? Дык табе я іх знайду. Паміж намі твой стралок есць на дне марскім пясок. А паколькі ён тапелец, то яму не да жанок. Цароўна. Ну, раз так, тады байкот. Ежы браць не буду ў рот. Атрымай, татусю, помсту. Палітычны аперкот. Не схачу глытаць ікры, як звычайна, па вядры. І на глебе пахудзення акалею раз, два, тры. Цар. Тут, куды не трап пляўком, між міністраў, сваякоў, спрэс навокал вальнадумцы, сабатажнікі вакол. Ну і жыццё, бяда зусім, спачування ані ў кім. Лесніком мо ўладкавацца, дзе ў глухім бары якім. Скамарох весялун. Мінуў год, пачаўся другі. Вярнуўся Хвядос на родныя берагі. Да хаты прыйшоў, а хаты не знайшоў. Адзін каркас, ды вакол папас. А пад карнізам, камочкам шызым, стулілася птушка, галубка вуркатушка. Хвядос. Ну, каханая, давай, мужаньку на стол збірай. Каравай хутчэй з жароўні найрумянейшы вымай. Налівай наедны боршч, ды крыху мяне патоўшч, бо з гародніны заморскай мне зусім не да любошч. Не відаць яе нідзе. Толькі ў коміне гудзе. Падазронае маўчанне. Мабыць, сведчыць аб бядзе? Галубка ператвараецца ў Марысю. Марыся. Ну, з вяртаннем, мужанёк, доўга ж ехаў ты здалёк. Ці забыўся пра Марысю, што прапаў на цэлы рок? Там, напэўна, за мяжой шмат забаваў. Дык няўжо і жонцы здрадзіў ты каханай з прыгажуняю чужой? Хвядос. Я пабачыў цэлы свет, Жазефін і Генрыет, ды няма ў замежжы роўных хараством табе кабет. А што марна край чужы я наведваў, не кажы. Здолеў я цару прывесці, што хацеў ён з-за мяжы. Марыся. А каб ведаў ты, хлапец, хто б паслаў цябе карпець, дык зусім бы і не падумаў з хаты ехаць, здзек цярпець. Ты адплыў, а ён ліхі, лезці стаў у жаніхі. Кажа: «Будь маёй царыцай». Збрыдзеў горай ад блыхі. Хвядос. Ды няўжо? Волі хадзей. Вось і вер табе ў людзей. Барані мундзіру гонар, за манархію заўзей. Добра ж. Я тады яму патлумачу, што і чаму. Размалюю гада цалкам усяго пад хахламу. Каб ніхто і ніколі зноў люд не меў за бараноў. Што губляць мне, калі шчыра, кром уласных кайданоў? Скамарох весялун. Узлаваўся Хвесь, склікаў люд ці не ўвесь. Той вырашыў Хвеську падтрымаць па-суседску. Хрол узяў кол, Язэп узяў цэп, Супрун узяў калун. Павёў іх Хведка да цара ў адведкі. Насустрач ім генерал, каб яго воўк задраў. Падскочыў бокам, пазіркаў вокам, правёў агляд і да цара на даклад. Генерал. Там сабраўся ля варот гэты, як яго, народ. Выглядае, што пачаўся сацыяльны закалот. Гэта Хвеська баламут, без прычын бянтэжыць люд. Падбухторвае грамадскасць, нас с табой аддаць пад суд. Цар. Ну, а ты з якіх хвароб іх стрымаць не робіш спроб? Я ж цябе таму і трымаю, каб па шыі не адгроб. Як паслужыш мне цяпер, дык пасля дажджу чацвер дам медаль пазачарговай. Будзеш поўны кавалер. Генерал. От, нішто сабе ў малот. Мне хапае ўзнагарод. Вунь, шэсць штук ужо й на спіне, як ялінка ў Новы год. Сунімаць чарговы раз шчыры гнеў народных мас у мяне няма ахвоты. Сам за зло трымай адказ. Скамарох весялун. Недарэка з недарэкаў, а як закукарэкаў. Злуецца цар, ды паспрабуй удар. Іншы стаў час, не даруюць абраз. Выйшаў цар з палаца, воўкам зірк, а на пляцы ўся чыста краіна паспела сабрацца. Цар. Это ж, вашу мать, идти? Хто такое дапусціў? Мы ж не Францыя якая, каб цара скідаць ісці. Хто тут просіцца ў Нарым? Хай выходзіць па адным. Там мы вам бунтоўны розум вокамгненна праяснім. Хвядос. Што да розуму, дык ён светлы ў нас з нядаўніх дзён. Нам цяпер між незабудкай і лайном кантраст відзён. Ты на што паслаў мяне ў іншаземнае турне? Спадзяваўся, што Марыся жанішка не адштурхне? Цар. Гэта скуль жа ты, галган, шкодных думак нацягаў, што вось так людзёў прыстойных проста ўзяў ды абылгаў? Мне яна раўня хіба ж па паходжанні, узваж. Вось ішлі вас у замежны, называецца, ваяж. Хвядос. Ты не надта тут крычы, мы тут не пакалачы, а выпендрывацца будзеш, атрымаеш палычы. Пра твае злачынствы ідзе слава невядома дзе. Ты не проста ў твар мне плюнуў, а ў душу ўсёй грамадзе. Цар. Гэта, Хведар, зноў хлусня. Мой народ, моя радня, а пра ўласнае сямейства цар клапоціцца штодня. Зранку мажу бутэрброд, а ў мазгах, а як народ? Ні ікра не лезе ў горла, ні кампот не льецца ў рот. Стану ўночы ля вакна, спаць не здольны да відна. За ўсю Русь перажываю, як там маецца яна. Генерал, вось бандюган, амарал і інтрыган. Каб не ён, мой царскі гонар быў бы чысты, без заган. Чуеш, злыдзень? Дзе там ён? Выйдзі вон з людскіх калён. Адарваць цябе медаль бы, ды па храпе медалём. Генерал. Што вы, людцы? Я ж за вас столькі пацярпеў параз, вока страціў. Ці ж пайду я супраць волі нашых мас? Апраўдаю, адкажу, адрыдаю, адсяджу. Болей я не прыганяты і прыганятым не служу. А мінаўся на юзе. Во сапраўдны злыдзень дзе. З ёй над цмок у параўнанне аніякае не ідзе. Гей, Югася, дзе ты ёсць? Стала сорамна? Выходзь. Асабіста не стрываю. Прапіхну клінком наскрозь. Баба Юга. Я фальклорны забабон. Вось пасведчанне і купон. Я магу адсюль хоць зараз знікнуць ветру наўздагон. За спякоту і за пургу ўсе клянуць мяне, югу, а я шкодная не болей за рамонак з мурагу. Выпадкова, незнарок, не туды зрабіла крок. Але ж я дачка прыроды, хай з дурных яе дачок. Лепш сабак павесці ўсіх на паплечнікаў маіх. Я нячысцік, ды сумленнем я чысцейшая за іх. Хвядос. Ну вы подлае кубло, аж дыханне заняло. Кожны валіць на другога. Сам жа чысты, быццам шкло. Хоць увогуле мужык помсціць надта не прывык, толькі зараз суд над вамі я ўчыню без закавык. Цар. Пашкадуй мяне, стралок. Я мярзотнік, крывасмок. Я сашлю сябе ў Варонеж. Я сашлю сябе ў Таржок. Толькі не на Салаўкі. Я ўжо дужа не такі. Сцерагуся, што адкіну, не даехаўшы, канькі. Генерал. Прызнаю свой злы намер, глыбіню ступень памер і прашу туды адправіць, дзе вайна ідзе цяпер. А не ідзе, дык лёс любы я стрываю без жальбы. Хоць у Крым на адпачынак, толькі ў ліпені абы. Баба Юга. А куды ж мяне, ўдаву? Мо на поўдзень, у Хіву? Я ж і так ужо ў глыбінцы найглыбейшае жыву. Каб душы паправіць стан, сама тое Татарстан. Там лячэбных зёлак столькі. Паспрабуй іх тут дастань. Хвядос. Мы пасадзім вас бадай у балею і гудбай. Дастаткова вам балеі. Не ладдзю ж вам падавай. Хай нясе вас акіян аж на востраў на Буян. А каб вы там не здзічэлі, вось стары вам мой баян. З-за маіх умелых рук ён не здольны выдаць гук, ды ў адсутнасці культуры будзе добры вам сябрук. Цароўна. Што датычыцца цара, хай плыве. Даўно пара. У яго свае праблемы, мне яны да ліхтара. Пакараў яго сам Бог за падступнасць і падлог. Гэта ён, пракляты вупар, раз'ядноўваў нас, як мог. Болей дзьмуць не будзе губ, узурпатар, душагуб. Вось цяпер мы можам смела заключыць з табою шлюб. Хвядос. Не. З Марысяй у тандэм мы нікога не бярэм. Ты пайдзі да халастога на прадмет інтымных тэм. Нянька. Ты здурэў, мазгоў няма. Рыбка ж ловіцца сама. Мо не ўсім такое шчасце выпадае задарма. Ці ты лічыш, што ў яе кавалераў не стае? Ад цябе паводле хваткі з іх ніхто не адстае. У нястрымным пачуцці моляць за сябе пайсці. Канкурэнцыя такая, хоць ты дустам іх труці. Раніцой прымчалі ўраз турак, швед і грэк да нас. Атрымалі ўсе з парогу дулю з макам у адказ. А які стралок, жабрак, фанабэрыяй на брак. Пад вянец цягні цароўну, калі розуму не брак. Хвядос. Што я, турак вам ці грэк? Я сямейны чалавек. З жонкай любаю, Марысяй, я хацеў дажыць бы век. Цароўна. Адмаўляеш даме ў твар у здзяйсненні даўніх мар? Але ж я цароўна ўсё-ткі, і мой бацька ўсё-ткі цар. Не дасі, чаго прашу, вырак смерці падпішу. Напаследак папрацуе кат за мілую душу. Нянька. Не юрыся лепей ты. Даў каток наш лататы. Татку скінулі ён тут жа за сякеру і ў кусты. Лепш натоўп нам не чвяліць. З масай трэба ў згодзе быць. Дэспатызм цяпер не ў модзе. Дэмакратія руліць. Так што едзь ты лепш, мамзель, куды-небудзь у Брусель, раз ужо, перапрашаю, у нас такая карусель. Дай ёй літасці, Хвядос. Прачытала кніжак стос, і ў яе ад гэтых кніжак стаўся ў думках перакос. Абчыталася Дзюма, з ладу з ёй цяпер няма. Хай крыху павар'яцее і ўтаймуецца сама. Хвядос. Ты, цароўна, не бядуй. Злосці ў сэрцы не гадуй. Што каханне ў нас не выйшла, на мяне ты не крыўдуй. Але ж я, само сабой, маю доўг перад табой. І сам-насам не пакіну дзеўку з ейнаю журбой. Я між Тулай і Таржком край прамацаю цішком, на дне марскім шукачму, а звяду вас з жанішком. Цароўна. Згода! Толькі ў жанішкі пойдзе не абы-які. Я хачу такога мужа, каб былі вы блізнюкі. Хай ён будзе хоць кравец, лекар, пекар ці шавец. Толькі копію Хвядоскі я хачу за мужа мець. Хвядос. Што ж, паводле ўяў тваіх, недзе мусіць быць жаніх. Ды ў Расіі, мне здаецца, мала знойдзецца такіх. А каб з розумам маім, то такіх няма зусім. Мабыць, гэта і без мяне ты зразумела перад тым. Толькі ўзяўся, не кажы, што не душ, дапамажы. Што ж, здабуду я, цароўна, блізнюка табе ў мужы. Ну, стары і малады, вымі храпу з барады. Зараз будзе тут гулянка, ні хаўтуры, ні дзяды. Досыць кіснуць у нудзе, лепей песня хай гудзе. Гей, з'явіся мне на вочы штось, чаго няма нідзе. Голас. Да я тут, непадалёк, быў, ля ганачку прылёг і чакаў, пакуль ты скончыш з грамадою дыялог. Хвядос. Пакаштуе хай народ, чым багаты твой гарод. Людзі гэткіх страваў, мабыць, у жыцці не бралі ў рот. Прапануем пахлаву, самаркандскую халву і турэцкую хвісташку і персідскую айву. Каб быў пір на добры лад, шакаляд стаў, мармеляд і грудзінку па-жмудзінску і вугорскі сервелят. Сыр швайцарскі падавай. Хоць ён з дзірак, ды няхай. Каб пра нашую бяседу слава ішла за свету край. Ну, а як папросіць хто бражкі грамаў нейкіх 100, хай крыху ўжо вып'е сёння. Дзякуй Богу, ёсць за што. Скамарох Весялун. Быў і я на той бяседзе. Спраўджваў, колькі ў мяне ўлезе. Карусь еў гусь. Мялет еў рулет. Юстын еў галянтын. А Хвядоска стралок еў салёны гурок. Як даеў яго хлапец, тут і казцы канец. А што ў казцы бздуры шмат, казачнік жа і вінават. От славіць яго б цяпер, налажыць яму ў каўнер. Ат, зашмат пустых турбот. Казачнік дурны ж, як бот. А як чуў я ад дзядоў, на дурных няма судоў.